І знову про надвор'я. На гэтым тыдні яно будзе вызначацца атмасфернымі фронтамі. Пра гэта нашым корэспандэнтам паведамілі ў Магілёў аблгідрамеце. У аўторак 19 ліпеня на тэрыторыі вобласці чакаюцца кароткачасовыя дажджы. Дзённая тэмпература паветра ад 17 да 22 градусаў цяпла. У сераду 20 ліпеня надвор'я пагоршыцца. Чакаюцца працяглыя моцныя дажджы, навальніцы, магчымы град. У многіх раёнах вобласці прагназуецца ўзмацненне ветру да 20 метраў у секунду. Дзённая тэмпература плюс 17-22, уначы 10-15, вышэй за нуль. У чацвер 21 ліпеня характар надвор'я не зменіцца. Пацяплее на выхадных. Тэмпература ў дзень будзе вагацца ад 20-25 вышэй за нуль, уначы да 17 цяпла. Прагназуюцца кароткачасовыя дажджы.